Что трэба ведаць пра сталінскія рэпрэсіі ў Беларусі? Калі яны пачаліся і калі скончыліся, каго закранулі, чаму дагэтуль не ўсе ахвяры на рэпрэсіі рэабілітаваныя? Гісторыкі лічаць, што ў Беларусі рэпрэсіі пачаліся з прыходам да ўлады бальшавікоў у 1917 годзе, а скончыліся, калі памёр Сталін у 1953. Пік рэпрэсій прыпаў на 37-38 гады. Колькі беларусаў былі рэпрэсаваныя? Гэтага дакладна не можа сказаць ніхто. Даследчыкі мяркуюць, што пад рэпрэсіі трапілі як мінімум 600 тысяч чалавек. Але паводле іншых ацэнак гэтая лічба дасягае 1 400 000. Большасць рэпрэсаваных былі асуджаныя па засудовымі органамі. Інфармацыя пра іхныя справы знаходзіцца ў закрытым для наведвання архівах КДБ і ФСБ. Амаль 70% рэпрэсаваных жыхароў Беларусі былі сялянамі, 90% беспартыйныя. Паводле статыстыкі, пад рэпрэсіі падпадалі пераважна мужчыны ва ўзросце ад 18 да 50 гадоў. Такіх было 90%. Моцны ўдар прыпаў на прадстаўнікоў інтэлігенцыі. Толькі ў адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 году у сутарэннях турмы НКВД ў Менску было расстраляна больш за 100 чалавек, 22 з якіх былі пісьменнікі. За амаль 600 літаратараў, якія друкаваліся ў беларускіх газетах і часопісах міжваеннага часу, рэпрэсавалі каля 450 чалавек. Гэта прыкладна 80% ад агульнай колькасці. Справы супраць прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі часта аб'ядноўвалі. На пачатку 30-х гадоў розгалас меў працэс так званага саюзу вызвалення Беларусі. У ім асудзілі 86 чалавек. Тое, што справа СВБ была сфабрыкавана, у КДБ БССР прызналі толькі ў чэрвені 1988 году. Апроч пісьменнікаў і паэтаў, ахвярамі палітычных рэпрэсій часта станавіліся медыкі, што прывяло да сапраўднага заняпаду сістэмы медыцынскага абслугоўвання ў краіне. Ахвярамі рэпрэсій у савецкай Беларусі таксама былі гісторык, першы прэзідэнт Беларускай акадэміі навук Усеволад Ігнатоўскі, паэт і пісьменнік Цішка Гартны, адзін з заснавальнікаў БССР Аляксандр Чарвякоў, паэт Міхась Шчарот, лінгвіст, акадэмік, палітык Браніслаў Тарашкевіч, гісторык і палітык Васлаў Ластоўскі, каталіцкі святар Адам Станкевіч. А што з рэабілітацыяй? Апраўданнем незаконна асуджаных амаль адразу пасля смерці Сталіна заняўся Вярхоўны суд БССР. У незалежнай Беларусі гэтым працягвае займацца Вярхоўны суд Рэспублікі Беларусь. Афіцыйна рэабілітавана каля 200 000 чалавек.